Антон Кузьміч, як мне звярнуцца да вас? Дарагі мой таварыш, дарагі чалавек, друг і брат, вы вярнулі мне жыццё. Якое дзякуй трэба сказаць за адно гэта? Але вы вярнулі не толькі жыццё, вы вярнулі мне веру ў людзей, у іх дабрату. У мяне няма слоў, каб выказаць усё тое, што я адчуваю да вас. Ды і не варта гэта рабіць. Я магла б сказаць, што люблю вас, а гэта не ўсе могуць зразумець правільна. Дзякуй вам за ўсё, за ўсё. Вось слова, што выходзіць з глыбіні майго сэрца, якое вы трымалі на далоні. Дзякуй вам, дарагі Антон Кузьміч. Нядаўна я даведалася, што з-за мяне ў вас непрыемнасці ў сям'і. Боже мой, каб з-за мяне вы перажывалі, трацілі спакой і цвёрдасць рукі, якая ратуе людзей, ды лепш я памру. Ой, не бойцеся, я не памру. Цяпер я не памру. Цяпер мне вельмі хочацца жыць, калі я паверыла, убачыла, што навокал многа добрых, сярдэчных людзей. І свет такі прыгожы. Не турбуйцеся, не шукайце мяне, я буду далёка. Можа, пазней я прышлю вестачку. Супакойце Машу, каб вы ведалі, як мне цяжка пакідаць вас усіх. Перадайце прывет Кірылу Васильевичу. Дзякуй яму за тое, што ён зрабіў для мяне і асабліва для памяці бацькі майго. Бывайце, добры чалавек. Дазвольце ў думках абняць і пацалаваць вас.